Икея, Стокгольмский синдром, Гамлет, датский принц. Сериал «Викинги», што ўвогуле мы ведаем пра Скандынавію. А між іншым, мы як суседзі, суседзі геаграфічна і палітычна праз стагоддзі маем мноства сувязяў са Скандынавіяй. Сувязяў зноўку як геаграфічных, так і эканамічных і палітычных, безумоўна. Вітаначкі на канале Гродно 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і ў гэтым відэа мы распачынаем цэлую серыю пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Тут і нармандская тэорыя, якая знаходзіць пацверджанне ў скандынаўскіх сагах. Напрыклад, Рангвальд і Рагнхільд разам з Вальдэмарам і яго сексуальнымі дэвіяцыямі, то бок Рагвалод, Рагнеда і Ўладзімір. Да кучы тут і складаныя адносіны як тэрытарыяльныя, так і дынастычныя з эпохі ВКЛ і Рэчы Паспалітай абодвух народаў. А менавіта так называлася наша шматнацыянальная дзяржава. Шведская дынастыя Вазаў, напрыклад, на троне ВКЛ і кароны польскай. Тая ж рэфармацыя і нашыя пратэстанты, якія мелі шмат кантактаў і рэляцый са Швецыяй. Лівонская вайна і іншыя спрэчкі за інфлянты, гэта сучасная тэрыторыя Латвіі і Эстоніі. Шведскі патоп і незалежніцкі палітычна-вайсковы праект Януша і Богуслава Радзівілаў па выхадзе ВКЛ са складу Рэчы Паспалітай. Трэцяя паўночная вайна і ненавісць да маскальскага войска з маньякам Петром I на чале і падтрымка Карла XII большасцю нашай эліты. І, канешне, знакаміты крыж Дагмар, ці крыж Сафіі Менскай. Вы, пэўна, чулі. Нацельны крыж 12 стагоддзя зроблены ў тэхніцы перагародкавай эмалі. Такі стыль ювелірных вырабаў быў вельмі распаўсюджаны ў тыя часы, бо з Візантыі. Крыж – рэліквія дацкіх манархаў. Лічыцца, што ён мог трапіць у Данію з пасагам Сафіі, дачкі менскага князя Володара Глебавіча. Спрэчная тэорыя. Але дыскусія вакол яе неяк пашыраецца. Тэма беларуска-скандынаўскіх гістарычных сувязяў надзвычай актуальна апошнім часам. Возьмемся за гэтую тэму і мы паспрабуем высветліць, адкуль у нас з'явіліся шведскія горы, шведскія магілы, шведскія курганы і фразеалагізм за дзедам шведам. Ці магла б Беларусь быць пратэстанцкай дзяржавай на ўзор скандынаўскіх, дзякуючы рэфармацыі, што апанавала ВКЛ? Якім чынам гэта ўсё звязана з горадняй, дзе менавіта ў горадзе і ваколіцах застаўся шведскі след? Ці, правільней сказаць, сляды? Так, бо іх не адзін і не два. Пачнем ад пачатку. Рэкі. Ад іх пачаліся нашыя са скандынавамі стасункі. Гэта не проста бягучая вада, гэта шляхі, шляхі гандлю, шляхі інфармацыі, шляхі вайны ад антычнасці да эпохі пару. Шлях звараў грэкі. І львіная, самая складаная яго частка пролягае акурат па тэрыторыі сучаснай Беларусі. Лёгка ўвайсці ў двіну з Балтыйскага мора. Да Полацка ўсяго 5 дзён на караблі вікінгаў, напрыклад. Але трэба і працягваць ладдзі волакам, каб трапіць у Дняпро. А такая лагістычная складанасць, яна павадуе пранікненне на тэрыторыю і ўзаемадзеянні, і паўстаюць пагосты, малыя абарончыя паселішчы для гандлю, збору мыта і перавалкі грузаў, і гарады-крэпасці ўздоўж беларускіх рэчак. Шматлікія археалагічныя знаходкі на землях Беларусі датычнай эпохі вікінгаў гэта акурат адтуль. Так і паўстаюць Полацак, Ворша, Тураў, Шклоў, Менск, Менеск. Дарэчы, пра Менск і Тураў, дакладна пра іх назвы. Ёсць цікавыя тэорыі паходжання. Менск, старажытны Менеск, магчыма паходзіць ад слова «мена», то бок абмен, гандаль, а Тураў не ад магутнай жывёлы, а ад скандынаўскага імені, заснаваўшага той горад Хёвдзінга князя. Тур ці Тюр вельмі папулярнае ва ўсе часы ў краінах поўначы імя, узыходзячае да імён багоў. Тор, бог кавалёў, магутны ў бітве і гандлі, ці ад іншага бога скандынаўскага пантэону. Тюр, Тюр бог вышэйшай справядлівасці, гонару, ахоўнік маралі і праўды. Ці гэта так, я не буду сцвярджаць, ёсць шмат даследаванняў. Тых, хто зацікавіўся тэмай, запрашаю да прыгоды ў навуковых артыкулах. А з варагамі, скандынавамі прыйшоў і палітычны лад ранніх беларускіх гарадоў, дзе ёсць веча, скандынаўскі цінг, князь з дружынай, конунг ці Хёвдзінг з пабрацімамі, які мае ўплыў, але не сам адзін кіруе, а можа нават быць заменены ў мірны час на іншага. Але не гандлем адзіным. Ці задумываліся вы, што хрысціянства з Візантыі да нас прынеслі менавіта скандынавы? Узгадайце тых, хто бясспрэчна найбольш яскрава спрычыніўся да хрысціянізацыі. Уладзімір, Вальдэмар, Рангвальд і Рагнхільд, Рагвалод і Рагнеда. А Рагнеда Гарыслава наогул першая манахіня на нашых землях, першая асветніца.
10 стагоддзе фармавання першай дзяржаўнасці. Тэрыторыі гандлёвых сувязяў разрасталіся, асіміляцыя з мясцовым насельніцтвам, славянамі і балтамі, паглыблялася. Недастаткова было ўжо проста гандлёвых складоў ды рамонтных пляцовак для караблёў. Ды цікавей было тыя пляцоўкі трымаць, браць мыта за карыстанне добрамі. А ёсць прыклад дзяржаўнасці магутнай Візантыя і рэлігія, якая знянацку спадабалася ваяўнічым варагам, бо давала права на ўладу. Ёсць аб чым падумаць, праўда? Далей мы будзем разам раскрываць таямніцы гісторыі, паляваць на легенды, байкі і гістарычныя факты, каб карціна нашага ўспрыняцця свету не была сухой старонкай з падручніка, а была поўнай, яскравай і каляровай. Не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і напісаць пашыраны каментар. Пад гэтым першым відэа з цыкла пішыце, што вы ведаеце пра сувязі нашых гістарычных земляў са Скандынавіяй. Будзе нагода параўнаць нашыя веды і ўзбагаціць іх. Да сустрэчы!